82 пажары ў экасістэмах, амаль 110 гектараў пашкоджаных агнём палёў, лясоў і тарфянікаў, 15 знішчаных пабудоў і 3 пашкоджаныя. І гэта толькі за апошнія 3 дні, пятніцу і выхадныя. Такую статыстыку агучылі ў Гомельскім абласным управленні Міністэрства па надзвычайных сітуацыях. Сухое надвор'е і чалавечы фактар напрамую ўплываюць на гэтыя лічбы. З мэтай напомніць пра правілы бяспекі, выратавальнікі адправіліся ў рэйд пасадовых тавары і населеных пунктах Гомельскага района. На першым падворку, куды завіталі вартавальнікі, станоўчы прыклад. Гаспадар спальвае смецце ў жалезнай бочцы. Побач не хапае толькі рыдлёўкі і вядра з вадой. Ён хутка прыносіць усё неабходнае. Менавіта так павінна быць абсталявана зона для вогнішча. Аднак такую амаль ідэальную карціну вартавальнікі бачаць нячаста. Па словах супрацоўніка МНС, чалавечая бестурботнасць, а часам нават злосны намер – прычыны большасці пажараў у экасістэмах. Гэтыя ўзгаранні наносяць вялікую шкоду не толькі прыродзе. Нярэдка разам з мінулагодняй травой і кучамі смецця агонь знішчае дамы, сараі і лазні. Чалавечыя ахвяры – яшчэ адзін з магчымых вынікаў. В основном все пажары праходзяць по віне чалавека. Людзі стараюцца выпаліваць растительнасць, но при этом создаюць угрозу зданням, сооружэнням. Ранняя вясна – час навядзення парадку на садовых участках. Прадуктыўнай працы спрыяе і цёплае надвор'е. Слупы дыму, якія падымаюцца над будынкамі, не рэдкасць. І амаль на кожным падворку, на які заязджалі супрацоўнікі МНС, фіксаваліся парушэнні. Прычым самі дачнікі былі ўпэўненыя ў тым, што ўсё пад кантролем. Парушальнікам папярэджанні і напамінанне пра нормы бяспекі вусна і на паперы. Если вы собрались выпаливать сухую растительность либо сжигать мусор, необходимо соблюдать правила пожарной безопасности. Это 10 метров, не менее 10 метров от сгораемых зданий и конструкций. И, конечно же, необходимо желательно использовать металлическую емкость и, конечно же, использовать первичные средства пожаротушения, лопата, ведро с водой и непосредственно не оставлять место сжигания мусора. Дарэчы, парушэнне правілаў при развядзенні вогнішча адбіваецца не толькі на бяспецы, але і на таўшчыні кашалька. Штрафы тут вельмі сур'ёзныя. Максім Савін, Васілій Сіпцоў, Тэлерадыё, кампанія «Гомель».